Прывітанне, шаноўныя сябры. Сённяшні наш герой Ян Гус. 6 ліпеня 1415 году ён зайшоў на вогнішча, адмовіўся адракацца ад сваіх поглядаў і пайшоў у вечнасць. Ад гэтага моманту гусіцкі рух, гусіты, яны з'яўляюцца неадменнай часткай не толькі чэшскай гісторыі, але агульнаеўрапейскага, што для нас вельмі важна, беларускага гістарычнага пейзажу. Таму сёння мы пагаворым пра гэтага выбітнага чалавека, з дня смерці якога спаўняецца 610 гадоў. Ян Гус быў чалавекам царквы, чалавекам свайго народу. Ён быў тым, хто, можна сказаць, узарваў такі дзірван гісторыі. Калі да Яна Гуса гісторыя ішла павольна, і сярэднявечча яно здавалася такім непахісным, то ягоная пропаведь, яна пахіснула вось тыя устоі сярэднявечнай цывілізацыі і зрабіла вялізны ўплыў увогуле на еўрапейскую гісторыю. А таму сёння пра яго пагаворым. Калі ён нарадзіўся, дакладна невядома. Прыкладна гэта быў ці 1369 год, ці 1370 год. Ён нарадзіўся ў такім невялікім мястэчку Гусінец на мяжы Чэхіі і Нямецчыны, ці больш дакладна Багеміі і Баварыі. Гэта быў такі памежны рэгіён. Ён нарадзіўся, як ён сам апісваў, у даволі такой незаможнай сям'і. Маці, яна заўсёды дапамагала яму атрымаць адукацыю. Маецца на ўвазе, што дзесьці ён пачатковую школу скончыў, хіба што пры нейкім кляштары, там у сваім мястэчку родным Гусінцы, і пасля пайшоў ужо ў такую парафіяльную школу вось у суседні горад. Пра ягонага тату таксама звесткі вельмі невялікія. Мяркуецца, што яго звалі Міхал. У іхнай сям'і было 5 ці 6 дзяцей. З самага дзяцінства маленькі Ян, ён марыў стаць святаром. Пасада святара ці служэнне святара, на той момант яно было вельмі прэстыжным. Добры сацыяльны статус. Калі ўсё атрымаецца з парафіяй някепска, то і добры даход. Ну і таксама гэта магчымасць нейкім чынам падтрымаць сваю сям'ю. Каб атрымаць пасаду святара, трэба была адукацыя, тэалагічная адукацыя. І тут, канешне, дзеці з такіх незаможных сем'яў, яны павінны былі атрымліваць гэтую адукацыю з вялізнымі высілкамі. Таму што калі там, напрыклад, для шляхты не было такой праблемы, каб плаціць за навучанне, то для месцічаў, для сярэдніх пластоў чэшскага грамадства, ну не толькі чэшскага, увогуле заходнееўрапейскага грамадства, гэта была непростая задача. Ну і другая палова 14 стагоддзя, што гэта за час? Гэта час, калі быў пэўны такі крызіс еўрапейскай цывілізацыі. У чым ён праяўляўся? У першую чаргу ішла 100гадовая вайна паміж Англіяй і Францыяй. Гэта вайна, якая руйнавала абедзве краіны. З іншага боку, вось на ўсходзе Еўропы паўстала такая вялікая дзяржава, Вялікае княства Літоўскае, наша дзяржава, якая ў 1385 годзе заключыла унію з Польшчай. І вось было такое супрацьстаянне славянска-нямецкае. То бок Польшча, Вялікае княства Літоўскае супрацьстаялі Таўтонскаму ордэну, які на той момант быў такой магутнай светска-рэлігійнай дзяржавай, калі можна так сказаць. Крызіс перажывала таксама рымская царква. Пачалося так званае авіньёнскае паланенне папаў, калі французскі кароль ён перамясціў папскі пасад з Рыму ў Авіньён. Пэўны час было 2 папы, адзін у Рыме, другі ў Авіньёне. І нават калі Ян Гус ён узышоў на вогнішча, было нават 3 папы, адначасова 3 рымскія папы. І гэта, канешне, сведчыла пра тое, што сур'ёзная крыза была як на ідэйным, так і на ўзроўні структурным.
у рымскай царкве. У той час у Еўропе вельмі, скажем, такія важнае значэнне мелі універсітэты. Першы універсітэт у Балоніі з'явіўся ў 1088 годзе. Гэта 11 стагоддзе. Пасля быў Падуанскі універсітэт 1222 год. І, што для нас вельмі важна, гэта Пражскі універсітэт 1348 год. Што такое універсітэты ў сярэднявечнай Еўропе? Гэта карпорацыі студэнтаў і выкладчыкаў, якія разам шукаюць праўду. То бок пошук праўды, шлях да ісціны — гэта была асноўная задача універсітэцкай супольнасці. Не было такога падзелу каставага, што ёсць выкладчыкі, якія строга аддзелены ад студэнтаў, ці студэнты строга аддзелены ад выкладчыкаў. Наадварот, гэта супольнасць, якая карысталася пэўнай аўтаноміяй. Напрыклад, такі знакаміты Оксфордскі універсітэт меў дэвіз «Dominus est illuminatio mea», што азначае «Господ, святло маё». Значыць, у прынцыпе, шлях да праўды — гэта ёсць шлях да Бога. Таму што Ісус Христос, ён казаў пра сябе, што я ёсць шлях, праўда і жыццё. І пошукі гэтых шляхоў, яны ляжалі ў грунце еўрапейскай універсітэцкай адукацыі. Што датычыцца Чэхіі, гэта была такая каралеўства чэшскае ці Багемія, якая перажывала пэўны свой росквіт якраз. Калі ў іншых частках заходняй Еўропы былі войны, крызісы, то ў Чэхіі быў росквіт. Гэта звязана з імем такога вялікага чэшскага караля Карла I па чэшскай тэрміналогіі ці Карла IV, імператара Святой Рымскай імперіі. Святая Рымская імперія, яна ўтварылася яшчэ ў 10 стагоддзі, уяўляла сабой кангламерат такіх розных дзяржаваў, якія мелі пэўную аўтаномію. Гэта былі нямецкія і славянскія дзяржавы. І Багемія, каралеўства Чэхія, яна была такой пэрлінай каронай Святой Рымскай імперіі. І імператар з дынастыі Люксембургаў, Карл I ці Карл IV, ён заснаваў Пражскі універсітэт. Быў заснаваны ў 1348 годзе. Гэты універсітэт, ён адразу стаў адным з найбуйнейшых цэнтраў адукацыі, навукі ў Еўропе. З ім маглі канкураваць, як кажуць даследчыкі, па колькасці студэнтаў і па ўзроўні адукацыі толькі Оксфорд і Сарбона ў Парыжы. Гэты універсітэт быў адным з найбольшых па колькасці студэнтаў, і паколькі імператар Карл, ён зрабіў сваёй рэзідэнцыяй менавіта Прагу, ён збудаваў такі сур'ёзны будынак для універсітэта, стварыў усе ўмовы, і да універсітэту пачалі цягнуцца лепшыя розумы тагачаснай Еўропы. Ён зрабіў таксама, правёў шэраг рэформаў, якія паставілі Чэхію на належны ўзровень. Таму на момант нараджэння Яна Гуса Чэхія, у прынцыпе, перажывала тое, што некаторыя чэшскія гісторыкі называюць «залаты век». І таму Ян Гус не з'явіўся, пропаведзь яго не то, што з'явілася на пустым месцы, яна не была выбухам, громам сярод яснага неба. Усё гэта было, усё рыхтавалася паступова. На той момант, калі Ян Гус паступіў у Пражскі універсітэт, а як тады адбывалася паступленне ва ўніверсітэты? Проста прыходзіў падлетак, звычайна гэта быў малады чалавек ад 14 до 20 гадоў, і ён пісаў такую прашэнне аб паступленні ва ўніверсітэт. Ён пісаў прашэнне на лацінскай мове, прытым ён мог прыйсці ў любы час году, не то, што 1 верасня ці 1 кастрычніка. Гэта было неважна. У гэтым прашэнні пазначаў сваё імя, прозвішча. Напрыклад, Ян з Гусінца адзначаў тое, што ён хоча навучацца ў універсітэце. І гэта было такой дастатковай прычынай, каб яго злічыць, таму што, па-першае, што ён валодаў граматай, быў пісьменным чалавекам, і ведаў лацінскую мову. Ва ўсіх універсітэтах Еўропы навучанне ішло на лацінскай мове. Таму гэта мова была агульнанавуковай мовай, мовай навукі, культуры на тагачасным захадзе. Такім чынам, ён прыйшоў, ён быў залічаны. Спачатку стаў на факультэт вызваленых навук. Гэта быў фактычна такі падрыхтоўчы факультэт, дзе навучаліся асновам гуманітарных навукаў. Гэта тэалогія, гэта мастацтва размаўляць, рыторыка, гэта граматыка, гэта філалагічныя такія
такія дысцыпліны мовы, мовы біблійныя. Увогуле в аснове навучання, канешне, ляжала святое пісанне, Біблія ляжала в аснове навучання. І гэта было вельмі важным. Гэта таксама стварала такую вось агульную матрыцу, агульны навуковы базіс, што кожны адукаваны чалавек, ён прынамсі даволі добра разбіраўся ў біблійных рэаліях. Ну і пры тым, што біблійныя рэаліі, яны паказвалі палітру жыцця ўсяго грамадства, то бок гэта крыніца любой гуманітарнай навукі. Вось ён атрымаў ступень бакалаўра ў 1393 годзе. Пасля ён паступіў на факультэт тэалогіі, тэалагічны факультэт. Звычайна былі 3 факультэты, якія карысталіся найбольшай папулярнасцю. Это факультэт тэалогіі, гэта факультэт юрыспрудэнцыі, юрыдычны факультэт і факультэт медыцынскі, медыцыну, дзе вывучалі. Ян Гус абраў тэалогію, з дзяцінства ён марыў стаць святаром, ну і, канешне, вось ён вывучаў святое пісанне. На той момант в універсітэце ў Празе склалася такая сітуацыя, што там былі 4 нацыі. Так зваліся дакладна групы студэнтаў і выкладчыкаў, 4 карпорацыі, якія належалі да пэўнай нацыянальнасці. Увогуле універсітэт ён ствараў такую нацыянальную свядомасць, таму што універсітэцкія людзі, універсітэцкі істэблішмент, гэта былі людзі, якія працавалі з мовай, з культурай, якія вывучалі тое, што было вакол іх, мову свайго народу, культуру свайго народу, вялікую культуру, высокую культуру. Ну і сама Біблія, яна, у прынцыпе, сведчыць пра важнасць народу, таму што цэнтрам якраз біблійнай гісторыі ёсць народ, фармаванне народу, народу Божага, народу праведнага, народу, які сфармуе цэлую культуру, цэлую цывілізацыю. Таму вось усё гэта, канешне, спрыяла таму, што будзе нацыянальная свядомасць фармавацца менавіта ў універсітэтах. І вось былі гэтыя 4 нацыі. Гэта была нацыя такая верхняя нямецкая, ніжняя нямецкая, польская і чэшская нацыя. Ну і, як звычайна, паводле шматлікасці і паводле ўплывовасці нямецкае прадстаўніцтва, яно брала верх над чэшскім прадстаўніцтвам. Ну, дарэчы, польская нацыя, это таксама былі ўключаны туды выхадцы з Вялікага княства Літоўскага. Ужо з 1397 году выхадцы з Вялікага княства Літоўскага яны маглі мець такую нават цэлую квоту у Пражскім універсітэце. Вельмі цікавы такі момант. А яшчэ адным момантам, які паўплываў вельмі моцна на пропаведзь Яна Гуса, гэта было тое, што дачка Карла IV, яна выйшла замуж за англійскага караля Рычарда II. І адбыўся такі чэшска-ангельскі акадэмічны абмен першы, які праходзіў паміж Оксфордам і Прагай, паміж універсітэтам Оксфорда і універсітэтам Прагі. І вось гэты абмен заклаў такую традыцыю пастаяннай стажыроўкі, што ў Прагу прыязджалі студэнты і выкладчыкі нават з Оксфорда і наадварот. Пражскія студэнты і выкладчыкі, яны стажыраваліся ў Оксфордзе. Гэта было найважнейшым момантам. Чаму? Таму што канец 14-го, пачатак 15-го стагоддзя гэта яшчэ эпоха да вынаходніцтва друкарскага варштату. Друку яшчэ не існуе. Кнігі, трактаты, яны у вельмі малой колькасці асобнікаў, таму што каб перапісаць кнігу, там чалавеку трэба было працаваць так сярэднестатыстычнаму перапісчыку там цэлы год, каб стварыць вось адну копію, калі некалькі копіяў, там толькі такія найбольш дасканалыя трактаты, гэта было вельмі дорага. Ну і, канешне, безумоўна, не было такіх там тэхналогіяў, каб распаўсюдзіць хутка вялікую колькасць тэкстаў. Таму проста студэнты і выкладчыкі, яны ездзілі, слухалі лекцыі, чыталі трактаты рукапісныя ў бібліятэках. І вось гэты абмен, ён таксама быў вельмі важны. Чым ён быў важны? Таму што ў Оксфордзе ў той час працаваў знакаміты ангельскі рэфарматар Джон Уікліф. Ён быў адным з першых, хто паставіў пытанне пра рэформу царквы. Рэформу царквы ў тым сэнсе, што царква павінна вярнуцца да Бібліі, да біблійнага стандарту. Ён казаў, што вельмі важны момант, каб максімальная колькасць людзей магла чытаць святое пісанне. Што святое пісанне гэта не закрытая кніга, што Біблія яна не з'яўляецца уласнасцю толькі там карпорацыі святароў, але гэта кніга, якую мае права і больш за тое мае абавязак чытаць кожны хрысціянін, каб стаць сапраўдным хрысціянінам у адпаведнасці са словам Божым. І ў гэтым сэнсе вось такая пропаведзь і такія трактаты яны гучалі ў Оксфордскім універсітэце. Але вернемся ў Прагу. Ян Гус атрымаў ступень бакалаўра вызваленых навук, паступіў на тэалагічны факультэт, яго скончыў, атрымаў ступень магістра і ў прынцыпе
прынцыпе на гэтым ён спыніўся. Ён не хацеў атрымліваць ступень доктарскую, ён займаўся ўсё жыццё фактычна двума рэчамі. Першае гэта пропаведь у царкве. Ён быў такім прыроджаным прапаведнікам, вельмі добрым прапаведнікам. Другая рэч гэта лекцыі ва універсітэце. То бок ён быў адначасова і лектарам, і прапаведнікам. І сумяшчэнне вось гэтых двух накірункаў ягонай дзейнасці яно дало надзвычайны эфект. У 1400 годзе ён становіцца святаром афіцыйна, ён прымае сан святара, і ён становіцца прапаведнікам у Бэтлеемскай капліцы ў Празе. Што такое Бэтлеемская капліца? Это ўвогуле такая вельмі знакамітая мясціна. Па-першае, гэта вялізны храм. На той момант адзін з найбольшых у Празе. Там казалі, што магло некалькі тысячаў, 2000 людзей адначасова быць, выдатная была акустыка, і 2000 людзей адначасова маглі слухаць пропаведь святара, які там прапаведаваў. Такі быў вельмі заможны пражскі прадпрымальнік Крыжыж, які заснаваў гэтую капліцу, а кароль, ужо сын Карла IV, Вацлаў IV, ён быў прыхільнікам таго, каб пашыраць пропаведь на чэшскай мове. І вельмі цікавы момант, што асноўнае набажэнства, яно, як і ва ўсёй лацінскай Еўропе, яно вялося на лацінскай мове, а вось дадатковае набажэнства звычайна вялося на нямецкай мове, таму што эліта ў Празе яна была нямецкамоўная, большасць эліт нямецкамоўнай. І вось на ўсю Прагу не было ніводнага храма, дзе бы прапаведавалася па-чэшску. А Ян Гус на той момант ён спецыялізаваўся ў нейкім сэнсе на чэшскай філалогіі. Ён там зрабіў рэформу правапісу, ён вывучаў і правіў біблійную тэрміналогію на чэшскай мове, таму што пераклады Бібліі на чэшскую мову ўжо асобных тэкстаў яны з'явіліся яшчэ да Яна Гуса, але вот ён выпрацоўваў такую адпаведную стандартную чэшскую тэрміналогію. У гэтай капліцы з 1400 году пачаліся пропаведзі на чэшскай мове. Вось з'явілася першая царква ў Чэхіі, у якой прапаведуецца па-чэшску. І гэта, канешне, само па сабе было вельмі значнай з'явай. А асоба прапаведніка Яна Гуса, яна таксама спрыяла таму, што гэта з'ява, яна набыла агульнанацыянальнае значэнне. Ось ён пачынае прапаведаваць. І адначасова, як я кажу, ён працуе ва ўніверсітэце. У 1402 годзе яго нават выбіраюць рэктарам. Рэктарам тады выбіралі найбольш выбітнага навукоўца, і прытым, як паказвае сітуацыя, за яго прагаласавалі таксама і нямецкія нацыі, нямецкія вось гэтыя партыі ва ўніверсітэце. Ён паказаў свае здольнасці для ўсіх прадстаўнікоў універсітэту, і вось ён некалькі разоў, 2 ці 3 разы ён быў на пасадзе рэктара універсітэта. Ён займае таксама пасаду дэкана тэалагічнага факультэта Пражскага універсітэта. І вось тут з'яўляецца першыя ягоныя ідэі, якія ён прапаведае, якія імкнецца данесці да народу, да тых людзей, якія складаюць аснову чэшскага грамадства. Гэта студэнты і гэта найбольш актыўныя парафіяне Бэтлеемскай капліцы. У чым сутнасць гэтых ідэяў? Першая гэта ідэя, што царква патрабуе абнаўлення. Абнаўлення духоўнага, абнаўлення маральнага. Рэч у тым, што на той момант быў вельмі сур'ёзны адыход царквы ад біблійных стандартаў. Царквы маецца на ўвазе царкоўнай іерархіі. Ян Гус ён прапаведаваў пра тое, што святар гэта чалавек праведны. Увогуле, у ягоным жыцці нешта адбылося такое, што сёння мы называем нараджэннем звыш. У якім сэнсе? Вось у некаторых сваіх трактатах ён апісваў гэта. Ён казаў, што калі яшчэ быў студэнтам, мяне цікавілі розныя там балі, там можна банкеты, там, дзе мы маглі там пагуляць са студэнтамі. Мяне цікавіла вось гэтае такое жыццё, якое цікавіць абсалютную большасць моладзі. Жыццё як вясёлае баўленне часу. Ён таксама быў вельмі такім здольным шахматыстам. Ён казаў, што там днямі, гадзінамі ён праседжваў за шахматамі, любіў вось гэта гуляць, а ўвечары яны ішлі ў якую-небудзь карчму, вось са сваімі сябрамі. Дзесьці прыкладна ў самым канцы 14 стагоддзя надыходзяць пераломы ў ягоным жыцці. І ён разумее, што такое вясёлае баўленне часу, толькі вясёлае баўленне часу, гэта проста яго марнаванне. Ён кажа, што якраз ёсць столькі задачаў, якія важна зрабіць для валадарства Божага. Валадарства Божае – гэта лякаванне грамадства ад тых заганаў, якія былі ў ім пашыраныя. Першая загана – гэта тое, што фармальнае стаўленне да веры.
што фармальнае стаўленне да Бога, што мы ўсе хрысціяне, і гэтага дастаткова, лічылася дастаткова для такого шырокага кола грамадства. Я могу скажу, што гэта недастаткова, што Христос патрабуе ад кожнага хрысціяніна ўзяць свой крыж і несці яго. Христос патрабуе пастаянна перамяняцца ў адпаведнасці са Словам Божым. І калі чалавек не расце духоўна, ён дэградуе. Ён дэградуе маральна, з'яўляецца такая хцівасць, цяга да мамоны, да багацця, цяга да целесных задавальненняў, і фактычна гэта раз'ядае цела царквы. Царква нагубляе сваю соль. Найбольш выразным такім знакам таго, што царква губляе сваю соль, ён лічыў індульгенцыі. Індульгенцыі — гэта такая практыка, якая прадугледжвала выкупленне грахоў за грошы. Што калі ёсць нейкія банк такі добрых справаў, умоўны нябесны банк, у якім святыя склалі свае добрыя справы, і вось калі моляцца за того ці іншага чалавека, гэтыя справы пераходзяць на яго рахунак, так умоўна кажучы. І гэтаму чалавеку патрэбна толькі купіць вось гэтую грамату з малітвай і скласці ахвяраванне, каб царква за яго малілася. Аднак Ян Гус, ён прапаведаваў, што гэта абсалютна не біблійная рэч. А ніхто не можа дараваць грахі, не можа дараваць грахі папа рымскі, не можа дараваць грахі біскуп ці арцыбіскуп, можа дараваць грахі толькі Господ Ісус Христос, толькі ён адзін, які праліў сваю святую кроў за грэшнікаў, праз кроў якога адбываецца адпушчэнне грэхоў. І мне вельмі важна тое, што он прапаведаваў пра пакаянне, што сэнс пакаяння не ў тым, каб пакаяцца і пайсці далей грашыць, а сэнс у тым, каб пакаяцца і перастаць грашыць. Вось гэтую задачу ён ставіў перад сваімі слухачамі, перад слухачамі сваіх казанняў. 1403 год — гэта быў год вызначальны такі для Пражскага універсітэту. Адзін з такіх калегаў, паплечнікаў Яна Гуса, яго звалі Геранім з Прагі, ён вярнуўся з Оксфорда, са стажыроўкі ў Оксфордзе, і прывёз адтуль некалькі трактатаў Джона Выкліфа. На той момант трактаты Джона Выкліфа былі прызнаныя шкоднымі і аб'яўлены еретычнымі. Лонданскі сабор быў такі 1385 года, які абвясціў, што ўсе гэтыя трактаты яны не павінны распаўсюджвацца. Ну, але універсітэцкая карпорацыя, яна была даволі такой аўтаномнай, самастойнай. І вось ён гэтыя трактаты прывёз. Прывёз, і ва ўніверсітэце ўзнік дыспут. Дыспут, у які быў уцягнуты як дэкан багаслоўскага факультэта ці тэалагічнага факультэта і Ян Гус. Гэты дыспут ён палягаў у тым, ці правільна кажа Выкліф, а погляды Выкліфа і погляды Гуса яны былі ў прынцыпе сугучнымі. Вось рэфармаванне царквы на аснове Божага слова. То бок тое, што царква не павінна мець свецкай улады, але павінна мець духоўную ўладу. Царква не павінна быць, ну, скажем так, багатай, заможнай. Царква не павінна гандляваць індульгенцыямі. Тое, што завуалявана, але пра гэта пісаў Джон Выкліф, і гэта было вельмі сугучна з поглядамі Яна Гуса. Не толькі Яна Гуса, а там і яшчэ шэрагу выкладчыкаў, такіх як Сцяпан Спальча, які пазней адыграе вельмі такую фатальную ролю ў жыцці Яна Гуса. І таксама іншымі выкладчыкамі, якія у той час выкладалі ў Пражскім універсітэце. Чаму ўзнік сам вось гэты дыспут? Адзін з выкладчыкаў, немец, Гюбнер, яго прозвішча, ён узяў і набраў цытатаў з твораў Джона Выкліфа. І ён прынёс вось гэтаму архібіскупу, арцыбіскупу пражскаму, і арцыбіскуп ён адназначна вось гэта ўсё асудзіў. Кажа, што ну вось гэтыя тэзісы з твораў Выкліфа, яны павінны быць асуджаны і гэтак далей. І ён, вось гэты выкладчык, ён прынёс на такую калегію ў Пражскі універсітэт і кажа, што ну давайте мы таксама на ўзроўні універсітэта іх асудзім і прызнаем шкоднымі. Але праблема ў тым была, што ўжо былі поўныя творы Геранім з Прагі, ён прывёз дакладныя копіі поўных твораў. Дыспут палягаў у тым, што ну, мы не можам асуджаць творы на аснове проста надзёрганых тэзісаў. Джон Выкліф ён не пісаў, пра што кажуць гэтыя тэзісы, таму што гэтыя тэзісы трэба разумець у кантэксце агульных яго трактатаў. І вось гэты дыспут быў выйграны прыхільнікамі Джона Выкліфа. Гэта, канешне, было вельмі сур'ёзнай перамогай такіх вось маладых рэфарматараў у Пражскім універсітэце. Ну, нагадаю, што на той час Яну Гусу хіба што было 33 гады. Ну так, калі браць ягоныя
нараджэння. Далей адбываліся вельмі цікавыя рэчы. Ягоная папулярнасць як прапаведніка ў Бэтлеемскай капліцы яна вырастала проста гіганцкімі спосабамі. Сам вось гэты архібіскуп Збынак, ён прыходзіў і слухаў ягоныя пропаведзі і пэўны час яго нават падтрымліваў. Каралева Сафія, жонка Вацлава IV, яна слухала вось на спецыяльна створанай для яе галерэі, яна пастаянна была на нядзельным набажэнстве, прысутнічала ў Бэтлеемскай капліцы і нават папрасіла Яна Гуса быць яе духаўніком асабістым. Ян Гус становіцца суперпапулярны. Ягоныя пропаведзі, ягоныя лекцыі ў універсітэце яны карыстаюцца вялізнай прыхільнасцю слухачоў. Таксама ў яго з'яўляюцца сур'ёзныя ворагі. Рэч у тым, што ў Рыме адбываюцца наступныя працэсы. Там мяняюцца папы адзін за другім, але з'яўляецца була папская, якая асуджае творы Уікліфа і увогуле тых, хто прыхільны да вучэння Уікліфа. Пра самога Гуса яшчэ там не вядзецца гаворкі, але вось Гус як прыхільнік вучэння Уікліфа, ён ужо так ускосна быў асуджаны. Вось ужо ў 1409 годзе адбываюцца такія рэчы, калі Яну Гусу фактычна забараняюць прапаведаваць у Бэтлеемскай капліцы. Гэта для яго быў такі вельмі сур'ёзны ўдар. І пры тым, што арцыбіскуп Збынак, які да гэтага часу быў да яго прыхільным, ён спалохаўся булы папы рымскага і нейкім чынам, скажем так, імкнуўся выкруціцца няёмкага становішча. Аднак ужо ўзнік рух, цэлы рух, і яго немагчыма было спыніць адной папскай булай. Людзі патрабавалі праўды. І вось адным з такіх дэвізаў Яна Гуса было тое, што трэба да канца стаяць за праўду. Праўда веры і праўда жыцця, яны таксама павінны быць тоеснымі. Ён казаў, што калі я абвяшчаю вам Слова Божае, то я не магу ад яго адрачыся. Адна з умоваў таго, што ён вернецца як прапаведнік, гэта было тое, што ён падпіша адрачэнне ад сваіх жа ўласных поглядаў. Хоць Ян Гус, ён быў чалавекам даволі такім гнуткім, у тым сэнсе, што калі ён бачыў, што ягоныя погляды не адпавядаюць Бібліі, ці ён бачыў, што нейкі яго апанент мае больш рацыі, бліжэй да праўды, чым ён, то ён ахвотна карэктаваў свае погляды. Ён не быў чалавекам такім, для якога было галоўна проста даказаць сваю рацыю. Ён імкнуўся да праўды. Але тут у гэтых поглядах на рэфармаванне царквы ён стаяў вельмі цвёрда. Ён стаяў цвёрда на тым, што магчыма зрабіць тое, што не адпавядае Слову Божаму. І ягонае адрачэнне гэта будзе удар па веры многіх людзей, якія ўжо спазналі святло Божай праўды. І гэта будзе вельмі сур'ёзны грэх перад Богам. Вельмі цікавы момант, што ад гэтага часу ён пачынае фактычна быць на такім напаўлегальным становішчы. Часткова ён падпарадкоўваецца загадам біскупа, часткова не падпарадкоўваецца. Дзесьці ён выкладае ў універсітэце, дзесьці ён прапаведае ў Бэтлеемскай капліцы, ўсё адно. Адбываецца такое замяшальніцтва, забурэнне такое ў самой Празе. Людзі выступаюць супраць тых святароў, якія выступаюць антаганістамі Яна Гуса. Адбываюцца такія нават сутычкі падчас набажэнстваў. Уся Прага віруе. Жыццё такое інтэлектуальнае і жыццё духоўнае, яно проста кіпіць. 1412 год гэта такое паўстанне фактычна ў Празе, якое скончылася паразай прыхільнікаў Яна Гуса. У выніку былі трое маладых людзей, трое маладых гусітаў, як пазней назвалі. Яны былі пакараныя смерцю, хоць магістрат пражскі, ён казаў Яну Гусу, што мы іх асудзім, але смяротная кара не будзе вынесена. Іх пакаралі смерцю на плошчы у Празе каля магістрату, і тады туды прыйшлі прыхільнікі Яна Гуса, яны ўзялі целы гэтых людзей, якім адсеклі галовы і пранеслі праз усю Прагу. І вось на пахаванні ў Бэтлеемскай капліцы Ян Гус сказаў, што вось гэта першыя пакутнікі за рэформу царквы, фактычна першыя пакутнікі за рэфармацыю, ён так вось назваў іх. І тады ўжо быў вымушаны ўмяшацца сам кароль Вацлаў IV. Ён проста прасіў Гуса пакінуць Прагу, таму што папа рымскі наклаў інтэрдыкт, што не можна было праводзіць ніякіх набажэнстваў. Гэты інтэрдыкт не выконваўся. Прага фактычна выходзіла з-пад юрысдыкцыі вось рымскага пасаду. Каб не выступілі супраць Чэхіі ўсе нямецкія дзяржавы, таму што там была такая
яшчэ і палітычная інтрыга, то Вацлаў IV папрасіў Гуса пакінуць Прагу. І вось гэта ягонае выгнанне адбываецца, выгнанне з Прагі, а ён едзе ў Козіградак, там вось ён піша свае асноўныя трактаты. Пазней у такі замак Кракавец, які адзін з такіх магнатаў чэшскіх быў прыхільнікам Яна Гуса, ён даў яму сховішча пэўнае. І ў 1414 годзе яго запрашаюць на сабор у Канстанцы. Канстанцкі сабор, ён быў скліканы ўжо новым імператарам Жыгімонтам першым люксембургскім, імператарам Святой Рымскай імперіі, з мэтай выбрання аднаго папы. Таму што там 3 папы было, і вырашылі сабраць сабор, вялізны сабор там, ось это ў нямецкім горадзе Канстанц на поўдні Нямецчыны, і туды запрасіць Яна Гуса, каб выслухаць яго і прыняць рашэнне па ягоным вучэнні, таму што ўжо яго папулярнасць была настолькі вялікая, нават калі ён не прапаведаваў у Празе, сам факт таго, што ён пісаў нейкія дозвы, яны хутка разыходзіліся ў універсітэце праз Бэтлеемскую капліцу і гэтак далей. Гэта было вельмі такім важным момантам. Адзін з папаў рымскіх ён нават напісаў тое, што патрэбна зруйнаваць Бэтлеемскую капліцу, увогуле, каб будынка такого не было, таму што там прапаведуюцца антыцаркоўныя рэчы. Але Гус ён казаў, што ён ніколі не прапаведуе супраць царквы, бо ён сам ёсць часткай царквы. Ён прапаведуе толькі супраць тых заганаў, якія ёсць у царкве. Вось гэта такі важны аспект. І Ян Гус ён падумаў так, што для яго гэта будзе добрая такая пляцоўка, каб данесці свае погляды для шляхты, да магнатаў, да лепшай часткі духавенства. І ён вырашае ехаць. Тым больш, што Жыгімонт I гарантуе яму бяспеку. Ён прыехаў туды ў лістападзе 1414 года. Дзесьці праз месяц яго звязенілі, таму што абвясцілі еретыком. І пачалося следства па справе Яна Гуса. Ён думаў, што яму дазволяць выступіць на нейкім агульным пасяджэнні, але гэта было недазволена. З ім ніхто не збіраўся спрачацца. Вырашылі проста, фактычна, не выслухаўшы Яна Гуса, не спрачаючыся з ім, проста пазбавіць яго на жыцця альбо прымусіць яго да адрачэння. 5 чэрвеня 1415 года быў вынесены смяротны прысуд, спалення на вогнішчы. Перад смяротным прысудам яго прывялі на набажэнства, вось у такі Канстанцкі сабор вялікі, і пазбавілі яго царкоўнага сану, абвясцілі яго еретыкам, нацягнулі на яго вось такі каўпак з чарцямі, з выявамі чарцей, і сказалі, што вось гэты чалавек, ён не тое, што не можа быць святаром, а увогуле знаходзіцца па-за царквой, таму што ён не адпаведны царкоўнаму вучэнню. І разам з тым, вось пасля ўсяго гэтага яму прапанавалі адрачыся і сказалі, што калі ты адрачэшся, то ўсё вернем, і ты будзеш далей служыць як царкоўны прапаведнік. Вось 10 месяц гэта ўсё працягвалася, да яго прыходзілі людзі, якія так ці інакш ведалі яго і угаворвалі яго адрачыся. І ўжо ў канцы чэрвеня, пачатку ліпеня 1415 году Гусу прапанавалі спавядацца, і ён выбраў сваім спаведнікам свайго былога выкладчыка і былога сябра Сцяпана Спальча. Сцяпан Спальча, ён разам з Янам Гусам падтрымаў вучэнне Вікліфа ў 1403 годзе, але ўжо на Канстанцкім саборы ён асудзіў вучэнне Вікліфа і асудзіў вучэнне Гуса. І вось гэта Сцяпан Спальча адмовіўся быць спаведнікам, але ён сустрэўся з Янам Гусам. І Ян Гус, ён сказаў яму: я прабачаю табе здраду, я разумею, што ты проста маладушна паступіў, ты прыхільнік вучэння Вікліфа, майго вучэння, таму што гэта вучэнне Бібліі, таму што это вучэнне Слова Божага. Але праз маладушнасць сваю ты вымушаны быў адрачыся. І нават напісаць данос на мяне, фактычна данос напісаць на Яна Гуса, але я табе прабачаю. І як сведчаць вось храністы, ёсць некалькі такіх сведчанняў тых, хто быў на Канстанцкім саборы, што Сцяпан Спальча выйшаў, плачучы, рыдаючы, выйшаў вось гэтай келлі Яна Гуса. І Ян Гус ужо ішоў на смерць, але як ім пісалі, што Сцяпану Спальча вось яму было яшчэ горш, чым самому Яну Гусу, таму што Ян Гус ён быў стаяў на вышыні праўды, а ён быў на дне хлусні. Ян Гус быў спалены на вогнішчы 6 ліпеня 1415 году. Гэта было каля Канстанца. За горадам у самы апошні момант яму зноў прапанавалі адрачыся, але ён адмовіўся. Самымі апошнімі ягонымі словамі былі словы з песні. Ён спяваў песню праслаўленню Господу. Ён казаў, што Господ ёсць моц моя і сіла моя, рукі твае аддаю дух мой. Гэта песня была апошняя, што чулі ягоныя каты. Роўна праз год
ну, трошки менш, чым праз год, 30 траўня 1416 года на тым же самым месцы быў спалены і ягоны паплечнік Геранім Пражскі. Пра Гераніма Пражскага трошкі больш скажу, што ён быў надзвычай папулярным прапаведнікам. Казалі, што ён прапаведаваў нават лепш, чым Ян Гус. Ён быў вельмі адукаваным чалавекам. Ён быў чалавекам, які імкнуўся пашырыць і ідэі Яна Гуса і Джона Вікліфа, таму што ўжо з'яўляліся прыхільнікі ідэяў Яна Гуса ў Вене, Венецкі універсітэт быў адчынены, з'яўляліся прыхільнікі ў Нюрнбергу, прыхільнікі ў Кракаве і прыхільнікі ў Вільні. Геранім Пражскі атрымаў магчымасць ад вялікага князя літоўскага Вітаўта прапаведаваць у Вільні, Віцебску і Полацку. І вось ён прапаведаваў у вялікім княстве літоўскім. І фактычна ў нашай дзяржаве з'явіліся першыя гусіты вось ад гэтай пропаведзі. Геранім Пражскі, ён таксама прыехаў на Канстанцкі сабор, ён думаў, што абараніць Яна Гуса, аднак ён сам быў звязенены і адрокся ад сваіх поглядаў, адрокся ад Яна Гуса. Ну і гэта дазваляла яму нейкім чынам атрымаць сваё жыццё. Аднак, прасядзеўшы некалькі месяцаў у турме і ўжо перад самым сваім вызваленнем, ён забраў сваё адрачэнне назад. Сказаў, што я не магу ўсё ж. Даведаўшыся вось і пра смерць Гуса, і пра ўсё, ён сказаў, я не магу адрачыся. Рабіце, што хочаце, гэта праўда. Гэта праўда, таму што она аснавана на Слове Божым. Што царква павінна рэфармавацца, грамадства павінна рэфармавацца. Павінна стаць хрысціянская дзяржава. Не павінны быць навязаныя зверху догмы, якія ўсімі ўспрымаюцца некрытычна. Павінна быць публічная дыскусія па ўсіх пытаннях. І вось ён, прайшоўшы праз адрачэнне і праз навяртанне, ён таксама прыняў пакутніцкую смерць. Вельмі цікавы момант, што здавалася, што пытанне з Гусам і з гусізмам яно закрыта. Вось гэта праз пакутніцкую смерць, аднак гэта быў толькі пачатак. Толькі пачатак 1419 год это было паўстанне ў Празе. Прыхільнікі Яна Гуса, яны проста памянялі ўладу. Прага стала гусіцкай. І гусіты прапанавалі некаторым манархам узначаліць Чэхію. У тым ліку караля Чэхіі была прапанавана вялікаму князю літоўскаму Вітаўту. Вітаўт ён так дыпламатычна адмовіўся, але паслаў туды свайго пляменніка Жыгімонта Карыбутавіча. І вось Жыгімонт Карыбутавіч, ён прыняў ад імя Вітаўта карону чэшскага каралеўства. І ўвайшло туды ліцвінскае войска у Прагу, і на працягу 5 гадоў ішла абарона Прагі ад крыжовых паходаў. Таму што рымскі пасад весці ў крыжовыя паходы супраць гусіцкай Прагі. І гэтыя крыжовыя паходы ўсе рассыпаліся, яны проста былі разбітыя паўсталым чэшскім народам. І ў цэнтры гэтага, канешне, стаяў Жыгімонт Карыбутавіч і войска вялікага княства літоўскага. Ну, а з чэшскага боку быў Ян Жышка, знакаміты правадыр гусітаў. І вось у Беларусі таксама з'явіліся першыя гусіты. І вельмі цікавы момант, што нават праз 100 гадоў Францыск Скарына, ён прыязджае менавіта ў Прагу, гусіцкую Прагу, там, дзе былі вельмі моцныя традыцыі гусітаў, і друкуе там Біблію па-беларуску. Таму што адзін з асноўных прынцыпаў гусіцкай царквы, якая тады ўтварылася, гэта была Біблія на роднай мове і правы абавязак кожнага верніка чытаць Біблію на сваёй роднай мове, асабістыя адносіны чалавека з Богам. І вось тое, што Скарына, ён прыязджае менавіта ў Прагу, атрымлівае зноў жа еўрапейскую адукацыю, становіцца доктарам медыцыны. Вось гэты шлях рэфарматараў. Калі Ян Гус, ён зразумеў, што ён будзе спалены на вогнішчы, ён сказаў, што я гусь, я магу быць спалены, но гусь, таму што гус гэта прозвішча Яна Гуса, яно літаральна перакладаецца як гусь. Але прыляціць лебедзь, якога вы ўжо не зловіце. Гэта такое прароцтва, яно жыло на працягу стагоддзяў. І вось зусім недалёка, скажем так, у нямецкім горадзе Віттенбергу праз 100 гадоў пасля смерці Яна Гуса узнік гэты лебедзь, яго звалі Мартин Лютер. У самой Празе зноў жа яшчэ адзін лебедзь, гэта Францыск Скарына. Пачаўся вялікі рух рэфармацыі, які ахапіў як славянскія землі, так і нямецкія землі. Ось мара Яна Гуса сапраўды была, каб царква перамянілася, каб грамадства перамянілася. Фактычна ён быў такім прадвеснікам новага часу, новай эпохі, новай цывілізацыі.
І ён перажываў у сваім жыцці некалькі такіх эпохаў. Першая эпоха ягонага жыцця гэта была тое падрыхтоўчая такая, калі ён атрымліваў адукацыю, калі ён марыў стаць святаром. Другая эпоха гэта калі ён стаў святаром і стаў вельмі папулярным чалавекам. Ён стаў надзвычай папулярным чалавекам. Ён быў на такой вяршыні славы. І трэцяя эпоха, калі гэта быў пакутніцкі шлях, калі ён сцвердзіў сваю веру. Тое, што ён верыць, гэта праўдзіва. Ён за гэта аддаў сваё жыццё. У 20 стагоддзі, калі была адроджана незалежнасць Чэхаславакіі, дзень смяротнай кары Яна Гуса это стаў дзяржаўным святам. У Беларусі таксама вельмі шанавалі памяць пра Яна Гуса. І ў 20 стагоддзі многія беларускія вучыліся ў Празе, беларускія студэнты пісалі пра Яна Гуса. Напрыклад, такі баптысцкі прапаведнік, як Лукаш Дзекуцьмалей, беларускі баптысцкі прапаведнік, ён супрацоўнічаў з часопісам «Маяк», якім было шэраг публікацыяў пра Яна Гуса і пра тое, што Ян Гус, ён дае вось такі прыклад жыцця паводле веры. І пры тым, што фактычна пропаведь Евангелия, евангельская пропаведь, яна ў Беларусі таксама звязана з Янам Гусам, Геранімам Пражскім. Это 1413 год. Таму фактычна вось тое, за што змагаўся Гус, за тое, што ён загінуў, яно увасобілася ў рэчаіснасць. Гэта нарадзіла магутны рух за рэфармацыю, які прывёў да перамянення ўсёй Еўропы. І ўрэшце рэшт царква яна была рэфармавана. І многія хрысціяне, яны пачалі жыць на аснове Слова Божага. Былі фактычна скасаваны індульгенцыі. І нават такі вельмі важны знак, як прызнанне рацыі Яна Гуса, ён быў зроблены папам рымскім Янам Паўлам II, які ад імя царквы Рыма, каталіцкай царквы, сказаў, што ён вельмі шкадуе і што гэта было неправільна, калі быў вынесены смяротны прысуд Яну Гусу. Таму вось сёння мы кажам, што 600 год таму жыў чалавек, які вельмі сур'ёзна паўплываў на гісторыю, у тым ліку і гісторыю Беларусі. І гэта паказвае ролю асобы ў гісторыі, але асобы не проста, якая прапаведавала нейкае новае вучэнне, а асобы, я кажу пра Яна Гуса, які адкрыў людзям Біблію, які адкрыў Слова Божае. І Слова Божае як крыніца праўды, як крыніца абнаўлення, як крыніца новага часу, новага свету, яна з'яўляецца пастаяннай крыніцай жывой вады. І гэта, канешне, надае такі гістарычны аптымізм. Дзякуй за ўвагу.